Паводле дырэктара РНР улады Беларусі наўмысна парушылі ўсе міжнародныя авіцыйныя правілы. А тэлеграм-канал «Беларусь» галоўнага мозгу часткова ўзначаліў Ян Рудзік. Светлану Алексеевич узнагародзілі ордэнам за заслугі перад Федэратыўнай Рэспублікай Германії. А ў Беларусі не пройдзе яшчэ адно спаборніцтва. Чэмпіянат свету па пауэрліфтынгу перанеслі ў Швецыю. Сёння да спісаў палізняволеных праваабаронцы далучылі яшчэ 11 асобаў. Агульная колькасць іх складае на сёння 493 чалавекі. Нашыя рэдакцыйныя каляжанкі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева знаходзяцца за кратамі ўжо 212 дзён. У атмасферы строгай сакрэтнасці следчы орган складае спісы асобаў, якія могуць трапіць пад акт палітычнай амністыі. Алена Коўшык, добры вечар. У жывым эфіры студыі Белсат абмяркуем галоўныя тэмы дня. Людзі ж бачаць, што гэта не мы фашысты, гэта вы фашысты. Лукишки почти так же важны для белорусской культуры, как и минская володарка. По просьбе сообщества белорусских телеграм-каналов я беру на себя роль исполняющего обязанности главного редактора «Беларуси головного мозга». Потому что белорусы своих в беде не бросают. Белорусы, мы победим. Это случится достаточно скоро. Я очень надеюсь, что в этом году мы с вами будем пить вот это самое шампанское. Ужо заўтра ў швейцарскай Жэневе мае адбыцца сустрэча прэзідэнтаў ЗША Джозефа Байдена і Расіі Владзіміра Пуціна. Чакаецца, што на ёй будзе абмяркоўвацца і Беларусь. На месцы ўжо працуе наша карэспандэнтка Тацяна Рэут. Таня, добры вечар. Якія чаканні ад сустрэчы і што кажуць у кулуарах? Добрый вечер, Алина. За моей спиной находится тая самая вилла Лагранж 18 стагоддзя, якую ўжо з усіх ракурсаў показалі ва ўсіх святовых медыях. Менавіта тут завтра сустрэнуцца Джо Байден і Владзімір Пуцін. Вядома, што Джо Байден ужо прыляцеў некалькі гадзінаў таму і паспеў сустрэцца з прэзідэнтам Швейцарыі, абмеркаваць шэраг пытанняў. Владзімір Пуцін прыедзе заўтра. Па парадку дня заўтрашняй сустрэчы пройдуць у трох фарматах: больш вузкая, з прысутнасцю міністраў замежных справаў і пашыраная з большай прысутнасцю дарадцаў. Варта адзначыць, вярнуцца трошку менавіта ў Жэневу, адзначыць тое, як выглядае горад падчас такога саміту. Вельмі шмат швейцарцы параўноўваюць гэтую сустрэчу з сустрэчай 25-гадовай даўніны паміж Гарбачовым і Рэйганам, параўноўваюць тое, як выглядае горад, а ўсё, літаральна ўсё ачэплена, хаця швейцарцы працягваюць жыць сваім жыццём, купацца ў возеры, 30 градусаў жары сёння. Між тым, параўноўваць гэтую сустрэчу не толькі па тым, як яна выглядае, але і па сэнсе. І ўсё ж такі гэтыя сустрэчы напоўненыя розным сэнсам. Тады гэта было біпалярны свет, калі па сутнасці ЗША і Расія, тады СССР абмяркоўвалі пытанні свету. Сёння, як адзначаюць акурат у кулуарах, шмат якія журналісты, але таксама аб гэтым пісалі ў медыях, сустрэча і прынцыпы, па якіх Байден будзе выбудоўваць гэтую сустрэчу, яны не такія, як былі падчас халоднай вайны. Больш зацікаўлены Байден у тым, як мець расійскі рэгіён, Расію больш супакойным і менш канфліктным, а галоўная ўвага яго скіраваная на Кітай. Вядома, да нас, як да беларускіх журналістаў, шмат хто звяртаецца з пытаннем, якія нашыя чаканні па беларускім пытанні. Таксама, вядома, задала гэтае пытанне Аліна. І тут трэба адзначыць, што, канешне, яно не ў версіі на парадку дня, але між тым прозвішча Пратасевіча гучыць з вельмі розных вуснаў, у тым ліку ад прадстаўніцтва ЗША, і, магчыма, гэтае пытанне будзе абмяркоўвацца, а менавіта пытанне таго, наколькі Владзімір Пуцін будзе падтрымліваць Беларусь, падтрымліваць Лукашенка у тым, што цяпер робіцца ў Беларусі.
Так што мы бачым, што Беларусі, на жаль, не з'яўляецца прыярытэтам сустрэчаў Байдена і Пуціна, але вось ці вялікая увага агулам гэтаму саміту надаецца ў сусветных медыях. Вось як ты бачыш, ці шмат журналістаў туды прыехала? Сотні журналістаў. Трэба адзначыць, што прыехалі журналісты вельмі розных краінаў, па-першае, таксама рознай вядомасці, рознага рангу, так скажем. Ёсць прадстаўнікі пула, і, дарэчы, тут ёсць пэўная дасяжнасць да цела, так можна сказаць, то яны будуць, хутчэй за ўсё, прысутнічаць на канферэнцыях як Пуціна, гэтак і Байдена. Яны будуць асвятляць гэтыя канферэнцыі, а большасць журналістаў знаходзіцца ў вось такім адмысловым прэс-цэнтры. Увогуле, уся ўвага сусветнай журналісткі зараз скіраваны на гэтую сустрэчу, як бы там ні было, абмяркоўваюць, якія вынікі будуць ад гэтай сустрэчы, хаця ўсе пагаджаюцца, у тым ліку такія былі заявы і Крамля, і Белага дому, што канкрэтных вынікаў, нейкіх рашэнняў ад гэтай сустрэчы не будзе. Гэта хутчэй неяк прыгледзецца ў новых ролях. Гэта першая сустрэча Пуціна і Байдена ў ролі прэзідэнтаў, і пасля такіх напружаных месяцаў, такіх моцных канфліктаў у міжнароднай сферы няма амбасадараў зараз ні ў адной краіне, трэба гэты кантакт неяк наладзіць і адказаць на некаторыя пытанні, нават калі мы, як журналісты, гэтых адказаў пакуль не пачуем. Таня, дзякуй вялікі, будзем сачыць за тым, што адбываецца ў Жэневе. Яшчэ, напэўна, заўтра будзем злучацца. Гэта была Тацяна Рэут з Жэневы. А пакуль мы пераносімся ў Берлін, дзе днямі на фестывалі Берлінале адбылася прэм'ера фільму беларускага рэжысёра Алексея Палуяна «Смеласць». Стужку намінавалі на лепшы дакументальны фільм. Яна выклікала вялікі рэзананс у нямецкіх медыях і зацікаўленасць сярод гледачоў. Яна паказвае жнівеньскія падзеі і таксама ролю творцы ў нашай складанай цяпер беларускай рэчаіснасці. Яе героі – акторы свабоднага тэатру. Пра гэта, таксама пра стаўленне беларускай нацыі, яе ролю культуры ў ёй. Я паразмаўляла з дырэктарам свабоднага тэатру Мікалаем Халезінам. Коля, прывітанне. Привет. Мы сустракаемся в Берліне пасля вельмі насычаных сустрэчаў, дзе таксама ты ўдзельнічаў і Светлана Ціхановская. Вось які для цябе самы важны вынік гэтага візіту? Ну вот я попробую от себя лично сказать. Да? То есть мне кажется, что это очень важный момент, когда стыкуется политика с какими-то другими видами деятельности. Например, вот в этом случае мы говорим о кино. Да? Фильм, который снял Леша Палуян, о боксерах свободного театра во время протестов. И этот фильм показывают на Берлинале. И сюда приезжает мой президент Светлана Тихановская. Вот такая комбинация мне очень нравится, потому что мы никогда не жили в таких комбинациях. Мы никогда... До этого она была, например, в Таллине у нас на премьере спектакля. И это совершенно другой эффект. Потому что, во-первых, появляется какая-то тема, о которой можно говорить. Во-вторых, появляется какая-то другая общность людей, которая присоединяется к общему процессу. Да? И появляется какой-то совершенно другой смысл власти. Мне кажется, что это пример вот для будущего. Когда наступит какая-то смена власти, да, то вот это станет обычной нормой. А это и есть норма цивилизованного общества, Европы в том числе. Паша Гарадніцкі, актор свабоднага тэатру і адзін з герояў фільму, сказаў на дыскусіі такую рэч, якая мне вельмі спадабалася, што пратэстоўцы і мапаўцы адрозніваюцца тым, што апошнія мелі замала культуру ў сваім жыцці. Ці ты згадзішся з гэтым? Да, безусловно, безусловно. Я даже как-то написал такую цитату, фразу. В глазах у ОМОНовца мы читаем благодарность к Александру Лукашенко за освобождение его от сельскохозяйственных работ. Это люди, которые в основном приехали из провинции. Не хочу ничего плохого про провинцию говорить, но тем не менее они приехали из провинции и попытались стать главными в городе, да, получив дешевую ипотеку, получив там большие зарплаты и так далее. И они живут в каком-то вот в другом мире. Я могу вспомнить достаточный факт, там, когда в 2007 году свободный театр арестовывали вместе со зрителями. Это руководил этим процессом Балаба, то есть который потом рассказывал, что он любит ходить в театр. Вот это, наверное, и был его любимый визит в театр. Поэтому мне кажется, что
мы еще не подошли к фазе, когда нужно образовывать и сотрудников правоохранительных органов. То, что делается уже в Европе очень часто и очень достаточно много, кстати. Зараз такі досить складаны перыяд у нашай гісторыі. Пасля вось гэтага неверагоднага ўздыму мы так як бы трошки попали в такую дэпрэсію, мне здаецца. Але каб з гэтага выйсці, варта разумець, што нас чакае далей. І варта мець у галаве гэтую перспектыву. Вось якой Беларусь бачыш ты пасля зменаў? Вот это для меня это сейчас очень важный вопрос, потому что мне кажется, что он для нас является главным, даже главнее, чем транзит. Потому что мы должны понимать, ради чего мы этого транзита добиваемся, чего мы хотим получить потом. И я, когда анализируешь вот это все происходящее там, в странах Европы за последние там, 30 лет, да, там, или даже за весь послевоенный период, то ты понимаешь, что, во-первых, нет одинаковых революций. Ни одна революция не повторила другую, ни одна история не стала копией другой. И значит, и наша будет не такая, как была там в Сербии или в Украине. А ці в Новой Беларуси есть место для ябатик? И они останутся. Другое дело, что, скорее всего, они растворятся. Они растворятся, потому что у них будут появляться какие-то другие кумиры, другие сферы, которые будут их вовлекать. Да? И главное, чтобы это появились не какие-то экстремальные, вроде Лукашенко, сумасшедшие, а чтобы это появились какие-то люди, которые представляют, которые отвечают их представлениям на более высоком уровне. А в чым зараз выражаецца свядомасць беларусаў? Вот што цяпер робіць нас беларусамі? Все кажуць, што мы прачнуліся нацыяй у жніўні. Не знаю, для меня вот я как сформулировал однажды на программе у Дмитрия Лукашука вот эту национальную идею, да, то есть национальная идея белорусов в том, чтобы снимать обувь перед тем, как ты станешь на скамейку. Она для меня так и осталась таковой, потому что в этом есть одновременно и цивилизованный подход, и воспитание, и даже образование. И даже чувство такта. Вот как-то в этом всем есть. И если подходить к этому глобально, то вот люди, которые будут думать головой и будут воспитанными и поступать правильно, то вот это и та Беларусь, которую мне очень хочется видеть, в которой хочется пожить. И вернуться. Ну, это вопрос же всегда, знаешь, какой. Я могу себе напридумывать, что я нужен стране. Тут же вопрос к стране, нужен ли я ей. Поэтому это всегда сложно, да, но я ничего не исключаю. Но то, что будет в Беларуси создаваться белорусский свободный театр с большим театральным центром и со всеми вытекающими последствиями и с гастролями больших звезд, да, это будет, я это могу гарантировать. А пожадай что-нибудь белорусам. Белорусы, мы победим. Это случится достаточно скоро. Я очень надеюсь, что в этом году мы с вами будем пить вот это самое шампанское. Надеюсь, хорошее шампанское. И тут стоит об этом задуматься заводу этих шампанских вин, чтобы они не травили нас просто углекислотой, а делали какой-то нормальный продукт. Потому что нам еще праздновать. Да? И мы отпразднуем. И я даже в какой-то момент я понял, чего я хочу. Я хочу просто идти по проспекту и просто всех встречных обнимать. Да? Наверное, это будет один день длиться, может быть, нет, но вот это то, чего сейчас очень хочется. И я верю, что это скоро произойдет. Дякую вялікі. Дякую. 30 мастакоў з цэнтральнай і ўсходняй Еўропы ад Венгрыі да Латвіі сабраліся ў польскім грайцу па запрашэнні асацыяцыі фалькавіска, каб стварыць супольны міждысцыплінарны праект, які прысвечаны свабодзе і Беларусі. Гэта будзе музычны альбом з літаратурнымі тэкстамі і таксама мастацкая выстава. З беларускага боку удзельнічаюць гурты «Вурай», «Партманэ», таксама паэтка-перакладчыца Наталья Русецкая. Укаранаваннем праекту мае стаць фестываль фалькавіска 8-11 ліпеня. А ўжо зараз з намі на сувязі
Музыка і перакладчыца Наталья Русецкая і таксама музыка Сержук Доўгушаў. Вітаю вас, шаноўныя. Привітання. Добрый вечер. Якая атмасфера ў вас? Бо нават цяжка ўявіць, што можа быць, калі збіраюцца побач у адным месцы ажно 30 мастакоў і творчых асобаў з розных краінаў. Пра што размаўляеце і ці ёсць ужо пэўная канцэпцыя вось гэтага агульнага твору? Сапраўды гэта вельмі цудоўна, калі сустракаюцца людзі розных творчых прафесій. Атмасфера тут вельмі творчая і творцы ўзаемна натхняюцца і вельмі актыўна працуюць над праектам. Насамрэч тут працуе 3 асобныя творчыя групы, асобна працуюць перакладчыкі, працоўнымі мовамі з'яўляюцца і польская, і беларуская, і літоўская, і латышская, і венгерская мовы. Праца ідзе над тэкстамі беларускіх паэтаў, а таксама ўсіх іншых прадстаўнікоў сярэдньаўсходняй Еўропы. Асобна працуе суполка музыкаў, пра што Сергей раскажа, і асобна працуюць мастакі, пленэры, робяць таксама супольныя працы. Тут у нас за плячыма таксама відаць адзін з твораў, які паўстае. Таксама працуюць фотографы. У дадзены момант акурат адбываюцца здымкі і пазней будуць працаваць над гэтымі здымкамі супольна фотографы і мастакі. Сержук, ну так вот пытанне, у якім накірунку ідзе ваша музычная супраца і што будзе вынікам яе, ці ёсць ужо пэўныя нарысы? Па-першае, это нешта зусім новае, зусім унікальнае. Мы працуем у 3. Это 3 музыкі, такіх вельмі вядомых і цікавых. Гэта Алексей Варсоба з гурта «Портмане», Андрей Евдокимов, гэта дыафільмы, таксама склад Вурая, і я. І тут такі сінтэз вельмі унікальны, тому што мы працуем з рознымі тэкстамі. У нас з'явяцца творы, это складана нават сказаць, што это будуць песні. Это нейкія сапраўды вельмі цікавыя, сур'ёзныя творы мы робім зараз. І каля 5, ну, хутчэй за ўсё будзе і больш, з рознымі мовамі. У нас будуць і спевы, і гучаць будуць такія мовы, як харвацкая, венгерская, літоўская, беларуская і польская мовы. І зусім новае нешта такое ствараецца на аснове розных стыляў, розных адчуванняў, музыкі, імправізацыі. І я лічу, это будзе такі доўгатэрміновы праект. Потому што у нас будзе прэм'ера, прэзентацыя тут вось уже у пятніцу, суботу мы гэта будем записывать, а далей это будзе жыць, напрыклад, бліжэйшы выступ будзе на фестывале «Фалькавіска» 10 ліпеня, і далей плануецца таксама туры па Европе. Наталья, а вось на каго, на якога спажыўца культуры накіраваны гэты праект? Ён жа не толькі для беларусаў, правда? Вы лічыце, што зацікавіце ўсю усходнюю і цэнтральную Еўропу? Я думаю, што той маршрут, які плануецца, траса, з якой завітаюць творцы і ў Чэхію, і ў Славакію, і ў Венгрыю, збярэ самых розных гледачоў, таму што ўдзельнічаць будуць і музыкі, і паэты, і перакладчыкі. Таму запрашаем усіх, асабліва сюды, на Фалькавіска, ўжо ў ліпені. Я думаю, што тут кожны знойдзе нешта для сябе. Будзе таксама выстава. І вынікі гэтага праекта будуць таксама паступова з'яўляцца на інтэрнэт-старонцы Ростае.орг. Гэта тая творчая група, якая з'яўляецца галоўным арганізатарам гэтых сустрэч. Гэтыя сустрэчы адбываюцца цыклічна, гэта ўжо 3-я такая сустрэча. Так што сачыце за матэрыялам. Да, і вельмі цікавая, вельмі унікальная такая з'ява, і ўвогуле гэта, можна сказаць, летнік рэзідэнцыя, таму што мы ўвесь час разам. Вось такая канцэнтрацыя творчых людзей, і тут проста ў паветры лётае музыка і нейкія творчыя ідэі, таму павінна атрымацца ўсё. А вось як беларусы могуць пабачыць, памацаць, паслухаць тое, што вы робіце? Разумеем, што зараз складана штосьці арганізаваць непасрэдна ў Беларусі, але ці вось маеце нейкую ідэю, як гэта трансляваць, каб ўсё ж такі беларусы пабачылі, бо галоўная тэма гэта Беларусь і свабода.
У нас, до речі, удзельнічаюць паэты з Беларусі раз. У нас все тэксты прыкладзеныя таксама па-беларуску, іх можна, і они будуць гучаць в розных інтэрпрэтацыях. А адначасова з намі мой, можна казаць, калектыў, які застаўся ў Беларусі, яны не змаглі сюды прылецець з-за всіх гэтых адменаў самалётаў, таму яны зараз адначасова граюць і записываюць музыку там, у Беларусі. І у нас будзе такі тэлемост. То бок мы тут прэзентуем, яны там прэзентуем. І напрыканцы это выйдзе агульныя праекты, і відэа, і аўдыа. Я думаю, шмат хто пабачыць, пачуюць абавязкова. Ці вось мэта гэтага праекта... Наталья, хацела запытаць вас яшчэ вас, ці вось мэта гэтага праекту паказаць таксама гледачам, слухачам у Еўропе, яшчэ раз звярнуць увагу на Беларусь, на тое, што адбываецца ў нашай краіне? Так, па-першае, гэта звярнуць увагу на Беларусь, а па-другое, тэма свабоды, яна заўсёды актуальная, і яна ніколі не даецца раз назаўсёды. Таму праблема не толькі атрымаць сваю свабоду, але і утрымаць гэтую свабоду. Яна застаецца актуальнай таксама ў розных іншых краінах сярэднеўсходняй Еўропы. Таму мы тут вельмі добра адзін аднаго разумеем, і перакладаюцца тэксты, напрыклад, літоўскія, якія былі напісаны яшчэ ў 70-е, 80-е гады, а потым сталі такімі як бы неафіцыйнымі патрыятычнымі гімнамі, пазбаўленымі такога ура-патрыятызму, але якія да сёння застаюцца вядомыя усім насельнікам Літвы, ахвотна выконваюцца імі на розных канцэртах. Магчыма, таксама беларускі пераклад паўстане, і яго змогуць праспяваць таксама беларусы, таму што ў гэтым тэксце асноўная тэма, тэма свабоды і волі. І у нас няма межаў. Тое, што мы робім, сапраўды в творчасці няма межаў. Мы гэта робім, і все розныя людзі тут збіраюцца, розныя нацыянальнасці. І паўстае новы праект, паўстае новая музыка, якая ствараецца тут і зараз. Шановная Наталья Сержук, мне застаецца пажадаць вам творчага плёну, натхнення, ну і потым мільёнаў праглядаў на Ютубе ці на іншых платформах, каб ваша творчасць дайшла як мага да шырэйшага кола людзей у Беларусі і таксама ў іншых краінах. Дзякуй вам вялікі. Дзякуем. Пасля гучных звальненняў дырэктара Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра Андрэя Новікава ды дырэктара музея гісторыі Магілёва Алексея Бацюкова прыйшла чарга выкладчыкаў МДУ імя Куляшова. Тром беларускамоўным выкладчыкам зрабілі прапанову, ад якой было немагчыма адмовіцца. Ва ўніверсітэце гэтую сітуацыю выкладчыкам патлумачылі тым, што яны не адпавядаюць дзяржаўнай ідэалогіі. Наш наступны сюжэт пра працяг чыстак у дзяржаўных установах. У канцы навучальнага года з Магілёўскага дзяржаўнага універсітэту імя Куляшова папрасілі на выхад прынамсі 3 выкладчыкаў, вядомых, дасведчаных, беларускамоўных. На думку адміністрацыі установы, усе яны маюць пэўныя праблемы з дзяржаўнай ідэалогіяй. Зараз ідзе тотальная такая атэстацыя. Может быть, и по всей краине она ідзе, я не ведаю, но в нашем университете тотальная аттестация всех выкладчицких кадров. Глядят навуковые справы, педагогічные, но в моем выпадку пытания все были связаны с идеологией, что я не могу проводить идеологичную работу на факультете. Алесь Агеев – профессор кафедры археологии, гісторыі Беларусі і спецыяльных гістарычных дысцыплінаў, аўтар кніг і альманахаў па гісторыі Магілёва. У тым ліку пра дзейнасць Магілёўскага беларускага камітэту, які падтрымаў абвяшчэнне БНР. Агеев заўсёды быў актыўным грамадзянінам, удзельнікам розных ініцыятываў і ніколі не хаваў сваёй палітычнай пазіцыі. Я растлумачил, что я лепший идеолог, что белорусская нация для меня самая наивеликшая каштоўнасць, для меня белорусская державность, значит, наивеликшая каштоўнасць, что, значит, что-то я еще им такое сказал, что принципы, каким карыстаецца белорусский народ, працалюбие, миролюбие, мовная толерантность, сяброўская, все это я могу. Я лепший вообще, на мой погляд, это идеолог.
Вось столькі прапагандіст я слабы. Ну, што зробіш? Прафесара паставілі перад выбарам. Або ён сыходзіць на асабістае жаданне, або яго звальняюць паводле артыкулу. На рашэнне далі 15 хвілінаў. Перад аналагічным выбарам паставілі дацэнта кафедры літаратуры і міжкультурных камунікацыяў, кандыдата філалагічных навук Віталя Яўмянькова. Ніхто не размаўляў, ні з кіраўніцтва, ні з адміністрацыі са мной, нічога ніхто не тлумачыў. Таксама выглядала так. Короткая размова была. Універсітэт у вас не зацікаўлены, у вас звольняць у любым выпадку, толькі выбірайце, вы самі звольніцеся, ці то па артыкуле. Вось разговор увесь быў такі. Я псіхалагічна да гэтага быў падрыхтаваны. Бо на працягу года адчуваў такі ціск на сябе, чым такі дастаткова моцны. Я хацеў паступаць у дактарантуру, была дамоўленасць з журфакам БДУ, не чакалі там, але чамусьці мае дакументы проста не падалі. Увосень Яўмянькоў заступаўся за сваіх студэнтаў, якія бралі ўдзел у мірных мітынгах пратэсту і былі арыштаваныя. Аднаго студэнта ўдалося адстаяць, другога не. З таго часу Яўмянькоў чакаў нейкіх наступстваў і для сябе. І я і мае калегі некалькі разоў выказваліся адносна падзеі у Беларусі. Я ніколі не хаваў, што мне гэта дужа баліць. Дужа баліць. Я пісаў вершы, якія, як было напісана ў маёй характарыстыцы, маюць выразны палітычны характар. Да. Увогуле характарыстыка, вось гэта якая на атэстацыі, цікавая вельмі. Там усё добра, навука добра, публікацыі, там і гэтак далей, ніякіх заўваг. Але заўвагі такія мае асабістае стаўленне да ідэалогіі, выказаўся супраць гвалту у дачыненні да студэнтаў, піша вершы палітычнага характару. Вось такое, разумееце. Трэці выкладчык, з якім універсітэт імя Куляшова не жадае больш працягваць дачыненняў, прафесар кафедры прыродазнаўства Ігар Шаруха. Ён узначальвае абласное аддзяленне Беларускага геаграфічнага таварыства. Шаруха ад каментароў у СМІ пакуль устрымліваецца. Спадар Агееў і спадар Шаруха гэта былі такія зоркі нашага універсітэта, знакавыя постаці. Адны з лепшых і любімых студэнтамі выкладчыкаў. Абодва прафесары. Тое, што яны сышлі для універсітэта, гэта вялікі удар, я думаю. І не ведаю, як тут будзе адміністрацыя, што яна рабіць, каго запрашаць, каб замяніць гэтых людзей. Бо каб падрыхтаваць сапраўды універсітэцкага выкладчыка, прафесара, трэба не менш 20 гадоў. А дзе яны знойдуць такога ўзроўня выкладчыка? Палітычныя звальненні пачаліся ў Магілёве адразу пасля жнівеньскіх падзеяў. Спачатку удзельнікаў маршаў проста папярэджвалі пра магчымае спыненне дачыненняў. Некаторым пра гэта наўпрост казалі ў міліцыі, іншым беспасярэдне на працы. Калі чалавек не спыняўся, яго сапраўды звальнялі. Як правіла, ува ўсіх выпадках людзям давалі магчымасць сысці самастойна на пагадненне бакоў. У першую чаргу разбіраліся з самымі актыўнымі удзельнікамі мітынгаў. А цяпер, відаць, дайшла чарга і да тых, хто проста пісаў вершы палітычнага характара ў Фейсбуку і меў не тую грамадзянскую пазіцыю. С одного боку, реально, я после аттестации адчуў себя свободным человеком, які можа спокойно гаварыць нешта. І навошта яны это зрабілі, мне дзіва дзіўнае. Пакуль мы працавалі, мы былі под таким пэўным каўпаком, что ли, пэўных абавязкаў, что таких внутренних университетских. А теперь вольный человек, это же все добро. А с іншого боку, я оказался задуже моцно привязан за 30 годов до своего университета с самыми шматликими такими некими сувязями там, и науковыми, и человечными. И это, конечно, непросто. Шаруха, Яўмянькоў і Агееў – гэта толькі вяршыня айсберга. Магчыма, ўжо хутка мы даведаемся больш імёнаў выкладчыкаў, якіх адміністрацыя ВНУ паставіла перад жорсткім выбарам. Ірына Карніенка, Белсат. Рэзкія каментары на адрас міліцыянтаў і нібыта заклік блакаваць чыгунку па 342 артыкулу. 28 траўня ў Гомлі затрымалі Еўгена Маркаўца. Цяпер ён у СІЗА. Удома без яго засталася 72-гадовая мама. Яна атрымліваецца на лісты
і не разумее, як простае слово ў інтэрнэце можна лічыць злачынствам. Пра ператрус у кватэры і жыццё без сына спадарня Тацяна распавяла Белсату. Сейчас мы будем делать обыск. Ну вот они так это зашли, там в той комнате делали обыск. Ну, короче, во всех комнатах они делали обыск. Вот потом, значит, тут висел флаг. Мент говорит, ну, флаг, говорит, он, в общем-то, можно. Но, значит, чтобы только не выбрасывали, сам не вывешивали на балконе или, значит, на окне не выставляли. Ну, а на стене, значит, типа можно. Но потом все-таки решили и флаг забрать, и этот, и в той комнате маленький был сама флаг, и там забрали. Вот, системный блок мы взяли. Отчуваю, что мы находимся в катастрофе сейчас. Я вообще не знаю. Что стреляют и нечего делать. Как этих в метро. А люди-то что? Люди по БТ покажут, они скажут, какие. Знаешь, эта картинка нужна для того, чтобы вот показать, какие эти протестуны сволочи. Они же вот и террористы. Они же и поезда могут это самое пускать с рельс. У них же... То есть это уголовники и бандиты. Я допускаю, да, что он мог что-то написать очень жесткое. Мог. Как они все. Вот, ну, они сейчас сами считают, что это вот высказываться там это нормально. Мог написать что-то очень жесткое на эмоциях, естественно, в состоянии аффекта, что вот от возмущения весь, как говорится, горя. Но что-то сделать – это нет. Что-то сделать он не мог. Они там все жестко высказываются, не он один. Вот. Что за такие жесткие комментарии, ну что можно, ну штраф. Но лишать человека свободы, ну это так нельзя, потому что ну, одно дело сказать, а другое дело сделать. Сказать и сделать – это разные вещи. Между сказать и сделать дистанция огромного размера. Ну, участвовал он в митингах, но не так, в массовке, как говорится. Он же не выступал нигде, ничего. Просто в массовке. Просто ехал и поддерживал. Даже вот он чисто на машине. Вот все идут по улицам, ну, а он, значит, на машине сигналит. Вот за это тоже он штраф получил. Ну, это еще тогда, но там как-то, ну, в общем-то, люди как бы уже собираются, там, значит, мент его остановил, вот, а люди, значит, проходят и, значит, говорят, мол, за что тебя? Он говорит, да, вот с флагом ездил. А сколько штраф? Он говорит, 40 рублей. Они тут же взяли, собрали, говорит, 40 рублей мне, говорит, дали. И сахара в кусочках 1 килограмм. Кормят тут значительно лучше, чем на ИВС, так что колбаса не нужна. Еще положи синюю майку и тапки домашние. Я тут, видимо, надолго, так что переезжать придется без меня. Как 30-е годы сталинизма было. Что было? Помните же? То же самое были ложные обвинения, доносы. Так и сейчас. Блогер тэлеграм-каналу «Армія з народам» Сергій Корзун, у мінулым капітан міліцыі, быў затрыманы яшчэ да правядзення выбараў прэзідэнта 21 ліпеня мінулага году. Суддзя Менскага абласнога суду Сергей Епіхаў абвінаваціў Корзуна паводле 2 частак артыкулу 293 крымінальнага кодексу, звязанага з удзелам у масавых беспарадках, і 7 траўня адправіў яго ў калонію змоцненага рэжыму на 4,5 гады. Сергей Корзун прызнаны палізняволеным. Глядзіце чарговы ролик нашай кампаніі «Жыве». Усім прыветик, родным і блізкім. Усё будзе добра. Галоўнае верыць.
Ці нашых палізняволеных чакае палітычная амністыя? Паводле нашай нівы ў атмасферы строгай сакрэтнасці пачалі складацца спісы асобаў, якія могуць трапіць пад акт палітычнай амністыі. Складаннем спісаў займаецца адзін са следчых органаў пад грыфам для службовага карыстання. На сённяшні дзень у Беларусі 493 палітвязні. Калі чакаць амністыі і якія палітычныя мэты? Абмяркуем з палітолагам Павлом Усавым, які ўжо знаходзіцца са мной у студыі. Павел, добрый вечар. Добрый вечар. Што гэта такое? Гэта сапраўды варта чакаць амністыі, як пішуць некаторыя СМІ, праўладныя, хутчэй за ўсё яна можа быць прымеркаваная да новага так званага свята дня адзінства 17 верасня. Гэта ідэалагічны крок, які нічога супольнага з амністыяй не мае, бо трэба разумець маштабы тых працэсаў, якія будуць звязаныя з вызваленнем палітычных зняволеных, бо за кратамі знаходзіцца значна больш, чым 500 чалавек, якія прызнаны палітычнымі зняволенымі, значная колькасць таксама людзей, якія пакуль што не прызнаныя палітычнымі зняволенымі, але бралі ўдзел актыўны ў акцыях пратэсту і нават аказвалі фізычны супраціў прадстаўнікам сілавых структураў. Я думаю, што па розных справах праходзіць да 1000 чалавек, да, у Беларусі, можа нават і больш. Я думаю, што амністыя гэта будзе кранаць толькі выключна людзей, якія не з'яўляюцца ні ідэалагічнай, ні палітычнай пагрозай для рэжыму. Гэта выпадковых людзей. Умоўна выпадковых, тых, хто, скажем, зрабіў нейкія, перакрочыў нейкія межы з пункту гледжання рэжыму, былі пакараныя паказальна. Так, там і падлеткі былі, і маладыя людзі, і мы ведаем бацькі сем'яў, там сям'ю з Брэста, якую цалкам пасадзілі, забралі дзяцей. То бок вось такіх людзей, скажем, узроўня невялікай палітычнай вагі. З іх, канешне, будуць патрабаваць напісанне прашэння пра памілванне, прызнанне віны, і гэта будзе невялікая колькасць людзей, як мне падаецца, толькі выключна тыя людзі, якія не ствараюць сур'ёзныя, не будуць ствараць сур'ёзныя пагрозы для сістэмы. Што тычыцца іншых палітычных вязняў, такіх лідараў палітычных, то яны застануцца за кратамі. А вось які палітычны мэты рэжым пераследуе, спрабуючы, рыхтуючы гэтую амністыю? Тут некалькі крокаў. Перш за ўсё, гэта ідэалагічна-псіхалагічны. Такім чынам улады імкнуцца паказаць, што яны ўжо кантралююць сітуацыю, што ўжо можна у некаторай ступені адпускаць ціскі рэпрэсіяў, і то гэта ўжо датычыць тых людзей, якія былі асуджаны, якія сядзяць у вязніцах. Тут ёсць пэўная логіка: затрымаць, арыштаваць, пратрымаць у вязніцах, асудзіць, пасадзіць, а потым ужо паглядзім, каго выпусціць, каго не. То бок з аднаго боку машына працуе на 100% рэпрэсійнай машыны тэрору, а з іншага боку ідзе паслабленне ўжо ў дачыненні да таго, каго ўжо абясшкодзілі. І гэта першы крок, паказаць, што вось мы кантралюем сітуацыю, ўжо можам рабіць нейкія паслабленні. Безумоўна, гэта таксама жаданне паказаць такі чалавечы твар Лукашенка. Пасля ўсяго таго, што адбылося. Пасля ўсяго таго, што адбылося, што ён паказвае, што я не крыўдую на вас, я вось все ж такі апякуюся вамі, і вось тых, хто выпадкова папаў, а напэўна там будуць рабіцца і інтэрв'ю з гэтымі людзьмі на БТ і іншых каналах. Яны будуць казаць пра тое, што падпалі пад уплыў дэструктыўных каналаў, што яны просяць прабачэння. То бок мала таго, што яны напішуць яшчэ вось гэтае прашэнне, іх яшчэ змусяць вось пакаяцца прылюдна перад грамадствам і на фоне гэтага паказаць все гэтыя азаронкі
мукавозчыкі будуць распісваць, які наш прэзідэнт добрый, шырокай душой, літасцівы, і вось паглядзіце, вось мусіце яго падтрымліваць, і так вас будзе, вяртайцеся. Ну, уся вось гэтая прапагандысцкая машына, і гэта для менавіта робіцца, каб падкрэсліць вось такія чалавечыя стороны, як гэта калісьці казаў Васкрасенскі, якога таксама мы памятаем год назад амаль выпусцілі. Вось гэта две асноўныя. Канешне, ёсць яшчэ і кірунак замежны, гэта перш за ўсё еўразвяз, паказаць, што нягледзячы на санкцыі, на тое, што з беларускім знову ў косках народам воююць, што Лукашенко не прызнаюць, вось паглядзіце, які ён. Ну, але вось, тым не менш, мне падаецца, што акурат вось гэта пытанне санкцый, оно досыць істотнае. Заўтра ў Брюсселі, паводле інфармацыі нашых карэспандэнтаў, маюць прыняць 4-й пакет санкцый, які закране 78 асобаў і 7 прадпрыемстваў. То бок выглядае на тое, што вось гэтае памілаванне, яно такое ідзе вось на хвалі сапраўды ўзмацнення санкцый і вось такой еднасці заходняга свету супраць Беларусі, асабліва пасля захопу самалёта. Давайте будзем шчырымі, пакет гэтай санкцыяў, пра які вы ўзгадалі, ніяк не звязаныя з палітычнымі рэпрэсіямі ў Беларусі. А з чым звязаныя? Звязаныя з тым, што быў пасаджаны, фактычна захоплены самалёт заходніх авіялініяў. І гэта мне прыгадвае сітуацыю з Боінгам MH17. Захад вельмі квола рэагаваў на тое, калі анексавалі Крым, калі распачалася вайна на Донбасе, але калі збілі самалёт і загінулі грамадзяне заходніх краінаў, толькі тады былі ўведзены даволі вострыя санкцыі. Тое ж самае здарылася ў дадзенай сітуацыі. Захад, мы усе добра памятаем, што ўжо перад пасадкай гэтага самалёту ўжо Беларусь адышла на нейкі 3-й, 4-й план еўрапейскай палітыкі, амаль ужо пачалі забывацца, і тады, калі павінен быў быць прыняты пакет на пачатку траўня, мы памятаем, ён быў адкладзены якраз такі у чэрвені, сказаў Барэль, што будзе гэты пакет прыняты ў гэтым месяцы. І толькі вось якраз такі стрэл у галаву, які зрабілі беларускія ўлады самі сабе, ён прымусіў еўрапейскі звяз да больш жорсткай рыторыкі і падыходу. Но тым не менш, вось гэты 78 асобаў і 5 прадпрыемстваў, гэта таксама досыць сціпла. Гэта досыць сціпла. Сімвалічна, я бы сказала. Ну, залежыць, канешне, якія прадпрыемствы туды будуць уводзены. Калі увойдзе Беларусь калій і нафтаперапрацоўчыя заводы, то, безумоўна, гэта будзе даволі моцны удар па беларускай гаспадаркі. А калі гэта будуць, умоўна кажучы, сярэднія прадпрыемствы, не ключовыя, то, канешне, гэта будуць сімвалічныя акцыі, але спадзяюся, што ўсё ж такі зараз еўрапейскі звяз пачне больш жорстка дзейнічаць у дачыненні да рэжыма, але я не лічу, што палітыка санкцый змушае Лукашенка нават не амністыі, бо мне цяжка назваць гэта амністыяй, бо гэта кропкавыя такія захады ідэалагічнага характару, бо калі мы паглядзім, што насамрэч адбываецца ў краіне, калі ўлада рэалізуе тэрарыстычную ўнутраную палітыку, калі заканадаўства вельмі у пэўным сэнсе рэпрэсійныя аспекты ўзмоцніліся, калі журналісты сядзяць у сцяж, арыштоўваюцца і затрымліваюцца новыя актывісты, ціск вельмі моцны на незалежныя СМІ, то бок з аднаго боку мы бачым інтэнсіфікацыю тэрору і рэпрэсію, а з іншага боку, я зноwu кажу, адпускаюць людзей, якія не з'яўляюцца... Так, мы назіралі такія хвалі лібералізацыі, рэпрэсію ў 2004 годзе. Ну, не лібералізацыя, але, скажем, такі першы крок. У 2010-2011, калі Лукашенко спрабаваў гандлявацца палізняволенымі, вельмі спадзяемся, што гэтым разам вось гэтага гандлю палізняволенымі не будзе. Але вось хочу толькі коротка запытаць, у нас уже мала часу. Заўтрашняя сустрэча Байден-Пуцін. Асабіста вы думаеце, яна штосьці зменіць у сітуацыю ў Беларусі? Нічога не зменіць. Дзякуй за такі кароткі адказ. Павел Усаў, палітолог, быў са мной госцем у студыі. А мы пераносімся ў Кіеў, дзе малады праграміст Віталь
Жывучы, які ў роднай Беларусі, распрацоўваў і суправаджаў сайты, адначасова быў сузаснавальнікам будаўнічай фірмы. Роўна праз 2 месяцы пасля трагічных выбараў прэзідэнта актыўны ўдзельнік пратэстаў засумняваўся ў праўдзівасці намеру міліцыянтаў, што запрасілі яго на сустрэчу ў якасці сведкі і выехаў ва Ўкраіну. Наша карэспандэнтка Ірына Кананенка сустрэлася з Віталём і даведалася, якім былі яго першыя крокі на украінскай зямлі, што прытуліла беларуса. Меня зовут Виталий, я разрабатываю и сопровождаю сайты. Как работа это стало именно тогда, когда я уехал сюда, то есть как основной источник дохода. До этого я работал на офисе, у меня была немного другая сфера, работа с клиентами. Каким ты бизнесом занимался? Строительством. Я был просто соучредителем. То есть я и работал, и был соучредителем. Были большие перспективы и планы на это все. Когда началось, уже было понятно, что с этой властью каши не сваришь. Протесты. То есть именно такие после 9-го. Когда начались эти отключения интернета, я понял, что то есть тут я вечером на протесте, утром мне надо работать, а я не могу работать, потому что у меня нет интернета, там через VPN и так далее. И голова, естественно, идет кругом, вообще о другом думаешь. И тогда там многие мои знакомые говорят, давай в Украину свалим. Я занимался бухгалтерией своего бизнеса, и я не мог уехать просто так, взять и все бросить. То есть это был такой момент, выбора. И я начал там потихоньку ликвидация, мы начали и так далее. То есть там какой-то момент. То есть я замдиректора был, то есть директор начал ликвидацию, потому что уже было понятно, что все. Я уехал 9 октября. Да, я уехал в октябре, заблаговременно мне, скажем так, позвонили с вопросом, не можете вы прийти как свидетели по уголовному делу о беспорядках. Я уже не помню, как там выражались, но такое было четкое понимание, что все, либо ты уезжаешь, либо садишься. Есть вид на жительство? Да, у меня есть вид на жительство. На самом деле сначала я рассчитывал на то, что я по IT. Речь идет о указе Зеленского о привлечении белорусских айтишников в Украину. Он вступил в силу 4 октября. Так вот, ты хотел по этому указу здесь оформиться официально на работу айтишником. Загвоздка в том, что он не работал, по сути. На тот момент, во всяком случае, когда я пробовал как-то разузнать о нем. То есть он, по сути, не работал. Насколько он работает сейчас, я не знаю, но, во всяком случае, у меня нет каких-то знакомых, которые по нем оформились. Возможно, какие-то компании прошли этот путь, но именно людей, которые говорят, да, я получил через это ВНЖ, я не встречал. Я начал искать другие варианты, и в конце концов, после долгих поисков, я пришел к самому простому для меня оказалось, и самому простому, наверное, для всех, это ВНЖ по волонтерству. Это миграционка дает по упрощенной процедуре, да? Там моих знакомых, они сталкивались с этими какими-то бюрократическими моментами. Они говорили, да зачем, если там в Польше, Литве, я прихожу в посольство, говорю, что я айтишник, отправляю свои документы, и мне говорят, да-да-да, приезжай. Дают на год, без всяких проблем, для семьи, то есть намного проще. В Украине, особенно до конца прошлого года, был большой момент, что здесь можно было быть официально только 3 месяца, и разобраться в этом за 3 месяца или найти человека, который уже разобрался, было проблематично. В Киеве я сталкивался с налоговой, она такая френдли для людей все-таки. В Беларуси это как-то не знаю, для кого придумано, но ты приходишь, тебя хотят съесть, такую как овцу, которую надо скупсти, пока она там дает шерсть. Отличие милиции и полиции. Встречаясь на митингах и не только с белорусской милицией, это такие лица, с которыми бесполезно о чем-то разговаривать, у них есть какое-то неписанная буква закона, которая только у них есть, и они считают, что они только правы. Здесь же с полицией можно разговаривать. Ты общаешься, по сути, не с слугой закона, а с нормальным человеком, который тебя тоже понимает. Виталь, почему ты не выбрал, например, Польшу для жизни, а выбрал Украину? Украина ближе к дому все-таки. И территориально, и ментально.
Ну вось так. А калі б у вас была магчымасць звярнуцца абсалютна да ўсіх беларусаў, што бы вы ім сказалі? Заклікаю вас падумаць, а паслухаць адказы жыхароў Менску. Работать над собой, как-то не обращать внимания на какой-то негатив вокруг и просто понимать, что это когда-нибудь кончится, и нельзя вообще, не знаю, опускать руки. Нужно просто думать о будущем, что все-таки какое-то время пройдет, и потом нам нужно будет опять жить, наслаждаться жизнью, поэтому нельзя там вводить себя в какую-то депрессию, в негатив. Я хотел бы сказать, чтобы ребята жили своими мозгами, своей головой, своими мыслями, такими, как вы, вас родили мама и папа, а не тем, что вам впихивают каждый день 24 и 48 часов. И все эти годы увидеть мелкое, незримое, и не постичь задумок всех Творца, не изучив строение Вселенной до конца. Мы люди, эволюции венец, и этим предначертан наш конец. Мы самоеды по своей натуре, среди нас есть дураки и дуры, а им на все законы наплевать, они способны гадить, убивать, а дай опоры точку им. Соси сорвемся, в космос улетим. Одно понятно в этой ипостаси. Мы мирно жить должны, в согласии. И двигать дальше эволюции процесс, внедряя в жизнь технический прогресс. Побольше здоровья, терпения и всего самого наилучшего. Чтобы крепились, дружили. Пожелала бы мира в душе и в сердце, чтобы поменьше было каких-то негативных эмоций друг к другу. Чтобы жили в мире. Это самое главное. Не ругались между собой. Иначе у нас будет большая-большая неприятность. Пожелать сил побольше. Потому что вы знаете, какая ситуация. Просто сил побольше. Потерпеть, он не вечный. Не сдаваться, держаться, и впереди будет хорошая полоса. Это факт. Все будет хорошо. Обязательно. Мы в это верим. Белорусам держитесь, победа не за горами. Ігар Лосік амаль год за кратамі. Роман Пратасевіч, які заняў месца галоўнага рэдактара тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу», быў затрыманы пры пасадцы самалёту «Зафін». Цяпер на вахту заступіў Ян Рудзік, раней звязаны з каналам «Нехта». З якім настроем ён бярэцца за гэту так званую экстрэмісцкую працу. З намі на сувязі з Вільня сам Ян. Ян, вітаю. Добрый день. Сегодня вы опубликовали на вашем YouTube-канале ваш зварот и сказали, что вам супольнасць запрапанавала взять под опеку тэлеграм-канал «Беларусь галоўнага мозгу». Вось хто конкретно вам зрабіў гэтую прапанову? Тым ліку ребята, якія працуюць на Беларусі галоўнага мозга, і астатнія, все ведаюць, што беларуская тэлеграм-супольнасць, она такая вельмі шчыльная. Мы заўжды знаходзімся ў кантакце. І вось, на жаль, у нас не так много публічных медыйных людзей. І вось да мяне прыйшла такая прапанова, я не змог адмовіць. Вы раней працавалі у тэлеграм-канале, у медыяпраекце «Нехта» разам са Степанам Пуцілам. Як Стёпа аднёсся да таго, што вы сыходзіце да канкурентаў, скажем так? С паразуменнем аднёсся, так казаць, мы з ім добра паразмаўлялі. Ён сказал, даруй і бывай. І вось, я паехаў. Як зараз выглядае праца тэлеграм-каналу «Беларусь галоўнага мозгу»? Ці гэта вялікая супольнасць? Колькі чалавек у стане стварыць такі тэлеграм-канал? Я не хочу, каб вы раскрывалі сакрэтную інфармацыю, але вось проста, каб нашы гледачы зразумелі, як гэта працуе. Падобна на «Нехту», таксама некалькі чалавек, больш з іх хоча застацца ананімнымі, таму, мяркую, я не магу такія падрабязнасці розныя ісці. І я сам колькі, можна казаць, другі дзень на гэтай пасадзе, яшчэ так гляжу, што тут робіцца. То бок смагу больш дакладна, мабыць, праз тыдзень распавесці, не ведаю, калі сам ўсё зразумею да канца. Вось як выконваючы абавязкі галоўнага рэдактара, якія мэты ставіш для тэлеграм-канала «Беларусь галоўнага мозгу»? Напэўна, ёсць жа нейкія ідэі па развіццю і па таму, як гэты канал будзе сябе пазіцыянаваць цяпер?
Ну, со свайго боку я хацеў бы зрабіць больш відэаконтента, тому што на нехце апошнім часам я займаўся выключна гэтым. Вось, хацеў бы падзяліцца сваім досведам, тому што у тым ліку мы, ну, як сказаць, беларускія дэмакратычныя сілы не тое, каб моцна прадстаўлены ў Ютубе, там усяго некалькі такіх моцных каналаў ёсць, вось трэба неяк развіваць і беларускага мозга таксама вывадзіць і неяк пашырацца на іншыя соцсеткі. Ну і, дарэчы, у Беларусі галаўнога мозга ёсць свой стыль, і многія пужаюцца. Я чытаў у каментарах, што я зраблю такі, як другі філіял нехты, але мы будзем захоўваць тое, што рабіў Ігар, што рабіў Рома. Як бы стыль застанецца, паспрабуем зрабіць лепш, больш. Ну, будзем бачна. Ян, вось у сваім звароце ты сказаў, што сваіх не пакідаюць. А вось мы ведаем, які лёс сустрэў Ігара Лосіка і Романа Пратасевіча, пра што я ўжо узгадвала сёння. Вось ці ты асабіста не баішся? Не страшна табе? Ну, яшчэ з часоў нехты было часамі страшна, але да ўсяго як бы прывыкаеш. Ну, такая, канешне, абставіна не тое, каб вельмі добрая да пачыну майго глаўрэцтва на БГМ, але, ну, вайна ідзе, што рабіць? Будзем змагацца. Дарэчы, вось звярнуся яшчэ раз да гэтага звароту, які быў апублікаваны на YouTube-канале, і які скончыўся словамі, што гэта ўжо не кветкі, а ягадкі. Крыху выглядае як пагроза з твайго боку. Ну, магчыма, так і ёсць. Хутка ўсё стане зразумела. Але кветак дакладна ўжо больш не будзе. Ці гэта азначае, што варта чакаць нейкіх гучных расследаванняў цяпер на БГМ? Канешне, будуць гучныя расследаванні і цікавыя. У нас уже ёсць некаторыя такія намёткі. Будзе відэа. Таксама на нехце я ведаю, што плануюць рабіць новае расследаванне. Ну і санкцыі таксама, якія плануюцца уводзіцца, будуць. Ну, магчыма, гэта падыме ўсё новую хвалю пратэстаў. І я мяркую, што яны не будуць уже выглядаць як раней, такімі міралюбівымі. О, гэта вельмі сур'ёзныя словы. Дзякуй вялікі, Ян Рудзік, выконваючы абавязкі галоўнага рэдактара каналу «Беларусь галоўнага мозгу», быў з намі на сувязі з Вільні. Дзякуй вялікі за размову, поспехаў. А мы пераносімся да іншай тэмы сёння, апошняй. 1 чэрвеня ён адзначыў сваё 58-годдзе. 12 чэрвеня пакінуў гэты свет. Не стала першага алімпійскага медаліста незалежнай Беларусі, двухразовага прызёра гульняў і 6-разовага чэмпіёна свету, канькабежца Ігара Жалезаўскага, якога ў свой час адштурхнулі беларускія ўлады як занадта прыязнага да слова праўды і справядлівасці, а затым вымусілі пакінуць спартовую дзейнасць. Развітанне з легендай адбылося сёння ў беларускай сталіцы. На гэтым я пастаўлю сёння кропку. Ему немножко не повезло в большом спорте, но очень повезло в жизни, потому что у него была прекрасная жена, прекрасная семья, родители. И такой у него был крепкий фундамент аршанский. На самом деле вот такой крепкий орешек. Не прогибался, улыбался, дружил, но очень сильно. Шесть раз выиграл «Человек мир». Колоссально не везло на Олимпиадах. Был фаворит на всех серьезных соревнованиях. Но на Олимпиадах занимал призовые места. Тотально не везло. Почему, не знаю. Видно, так решила судьба. Чем бы он ни занимался, он был бы кругом был бы первым. Мы даем ему любое министерство, любое, какие бы вещи он ни занимался, это добрый, отзывчивый, сильный,
талантливейший человек вообще. И здоровый, крепкий, как я не знаю, как, почему его так уничтожил этот коронавирус и не смогли спасти, для меня это трагедия. Праваабаронцы Беларусі прызналі палітычнымі вязнямі яшчэ 11 асоб. Агулам іх у нашай краіне цяпер амаль 5000. Пра іншыя навіны дня ў выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Амністыя для палітвязняў. Следчыя органы рыхтуюць спісы прэтэндэнтаў на вызваленне. Цікава, што гэта тычыцца не толькі тых, каго праваабаронцы ўжо прызнавалі палітзняволенымі, но ёсць інфармацыя і ў адносінах да іншых людзей таксама. Святлана Тихановская больш не ў міждзяржаўным вышуку. Тихановская, дело закрыто, она абсолютно там свободна и может свободно въехать в Республику Беларусь, против нее ничего. Нет, этого ничего нет. Это вот просто включаю и исключаю. Цвёрдая пазіцыя захаду ў беларускім пытанні. Мы гатовыя паспрабаваць дапамагчы, наколькі можам, людзям у бядзе, але мы не прымаем і не будзем прымаць, што нас ці еўразвяз агулам шантажуе іншая краіна, шантажуе міграцыяй. Брытанскі парламентар стаў гэтак званым хросным бацькам Дар'і Чальцовай, асуджанай журналісткі Белсату. Старшыня парламенцкай групы ў справе Беларусі ў брытанскім парламенце Тоні Ллойд, былы кіраўнік місіі АБСЕ па выбарах у Беларусі, узяў прыклад з дэпутатаў іншых еўрапейскіх краінаў, якія такім чынам апякуюцца лёсам палітзняволеных. А крызіс у Беларусі застаецца сярод галоўных тэмаў міжнародных перамоваў. Падрабязней Ярослаў Сцешык. Рэжым Александра Лукашэнкі ператварыў нелегальную міграцыю ў зброю і вядзе гібрыдную вайну супраць еўразвязу, сцвярджаюць улады Літвы. Вільня ўзмацняе бяспеку сваіх межаў, бо сёлета з Беларусі яе нелегальна перакрочылі 400 чалавек, а за ўвесь 2020 год нелегалаў было ўсяго 80. Мы нават бачым анекдатычныя сведчанні таго, як працаўнікі беларускага памежнага камітэту хаваюць сляды ног на мяжы як доказ. Просто, каб сказаць нашим афіцэрам, не, гэта не з нашага боку хтосьці ішоў. Як распавёў міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс, дзяржаўнае прадпрыемства «Цэнтр Курорт», якое належыць кіраўніцтву справамі Лукашэнкі, дастаўляе нелегалаў з Іраку ў Літву праз Менскі аэрапорт, прадаючы ім пакетныя туры ад Багдаду да беларуска-літоўскай мяжы. Цяпер у Менску нелегальнага прарыву ў еўразвяз чакае 1000 іракцаў і сірыйцаў, інфармуе міністр.
Мы не дазволім ніякай краіне на мяжы з еўразвязам, ці Турцыі, ці Беларусі, ці каму-кольвек выкарыстоўваць міграцыю як сродак ціску на еўразвяз у сэнсе стварэння плыняў міграцыі ў дзяржавы еўразвязу. Мы гатовыя паспрабаваць дапамагчы, наколькі можам, людзям у бядзе, але мы не прымаем і не будзем прымаць, што нас ці еўразвяз агулам шантажуе іншая краіна, шантажуе міграцыяй. Еўразвяз накіраваў у Літву падмогу працаўнікоў агенцтва аховы знешніх межаў «Фронтекс», а літоўскія вайскоўцы разгарнулі ля беларускай мяжы намётавае мястэчка для часовага утрымання часткі нелегалаў. Гэта не выпадковасць, улічваючы, што спадар Лукашенка пагражаў дзяржавам еўразвязу, што іх захлыне хваля наркотыкаў і мігрантаў. І вось праз пару тыдняў мы бачым рэзкі рост нелегальнага перасячэння мяжы. Каму выгодно демонизировать Беларусь, мы тоже знаем. Пагрозы прагучалі падчас звароту Лукашэнкі да Савету Рэспублікі, пасля таго, як ён атрымаў жорсткую рэакцыю з захаду на перахоп авіярэйсу Афіны-Вільня. Пасля прымусовай пасадкі самалёта Ryanair у суправаджэнні беларускага знішчальніка, узброенага ракетамі паветра-паветра, у Менску з рэйсу знялі і пасадзілі ў изолятор КДБ блогера Романа Пратасевіча і ягоную дзяўчыну Софью Сапегу. Тое, што зрабіў рэжым Лукашэнкі, гэта акт пірацтва, і гэта вельмі моцна ударыла па беларуска-грэцкіх стасунках. І я паўтару, гэта не тое, што мы дазволім рабіць. Самалёт з грамадзянамі Грэцыі вылецеў з Афінаў у Вільню. Яго прымусова пасадзілі ў Менску, і пасажыр быў выкрадзены. Яго мусяць вызваліць тэрмінова. Кампанія Ryanair не падтрымлівае доўгатэрміновай забароны еўрапейскім авіялініям карыстацца беларускай паветранай прасторай, заявіў сёння дырэктар кампаніі. Аблёт Беларусі дорага каштуе, таму мусіць быць палітычнае развязанне крызісу. Разам з тым, мы не можем мець сітуацыю, калі авіялініі, авіярэйсы, нашыя кліенты і нашыя грамадзяне трапляюць пад рызыку захопу і выкрадання, перахопленыя падманам. Што рабіць з палітычным крызісам у Беларусі, учора абмяркоўвалі на саміце НАТО, а сёння на саміце Еўразвяз ЗША. І Беларусь – адно з ключавых пытанняў заўтрашняй гістарычнай і напружанай сустрэчы Джо Байдена і Владзіміра Пуціна ў Жэневе. Прэзідэнт ЗША ўжо ў Швейцарыі. Калі Пуцін выбера не супрацоўнічаць і дзейнічаць так, як раней, адносна кібербяспекі і ў некаторых іншых справах, тады мы яму адкажам пэўным чынам. Мы мусім вырашыць, дзе нашыя супольныя інтарэсы да інтарэсы ўсяго свету, каб супрацоўнічаць, і пабачым, ці зможам гэта зрабіць. А ў сферах, дзе мы не пагаджаемся, вызначым чырвоныя лініі. Сёння ж у камітэце замежных справаў парламенту Вялікай Брытаніі выступіла Святлана Ціханаўская. Відавочна, што крызіс у Беларусі паглыбляецца, і адзіны шлях выйсця – новыя выбары. І мы запрашаем усіх блізкіх і далёкіх суседзяў – Польшчу, Літву, Расію, Украіну, усіх зацікаўленых да ўдзелу ў арганізацыі перамоваў, круглага стала, каб знайсці выйсце з сітуацыі. Беларуская лідарка ўзяла ўдзел у онлайн-слуханнях у справе крызісу ў Беларусі ды інцыдэнту з захопам самалёта Ryanair. Ярослаў Сцешык, Белсат. Святлану Ціханаўскую прыбралі з базы расійскага міністэрства ўнутраных справаў па ініцыятыве Менску. Беларускія сілавікі акалічнасцяў пакуль не каментуюць, што ўласна для штабу Святланы Ціханаўскай азначае выключэнне з міждзяржаўнага вышуку, патлумачыла прэс-сакратар Ганна Красуліна. Если мы говорим о том, что Светлану, исключили из базы розыска, тогда в этом случае Светлана должна получить уведомление о том, что дело в отношении нее прекращено по таким-таким основаниям и прочее, что к ней нет претензий. Окей, тогда мы что-то, может быть, можем как-то на это реагировать. Но вот это вот, что была в базе, как бы случайно появилась, случайно пропала. Пра тое, што Беларусь абвясціла Святлану Ціханаўскую ў міждзяржаўны вышук, стала вядома летась у пачатку кастрычніка. Падставу называлі крымінальную справу, распачатую супраць яе за, цытата, «заклікі зрынуць канстытуцыйны лад і дзеяць на шкоду нацыянальнай бяспецы». Са спісу асобаў, якіх шукае МУС Расіі, Святлана Ціханаўская знікла ў траўні, як і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Наместника старшыні камісіі па міжнародных справах.
У Беларусі рыхтуюць амністыю палітвязняў да афіцыйнага дня рэспублікі 3 ліпеня. Спісы асобаў, якіх могуць вызваліць, складае адзін са следчых органаў. Пра гэта піша выданне «Наша Ніва». Белсад жа атрымаў пацверджанне ад некалькіх сем'яў палітычных вязняў, што да асуджаных прыходзілі з прапановаю свабода пасля падпісання просьбы пра памілаванне на імя Александра Лукашэнкі. Юлія Цяльпук. Сожалеете о том, что совершили? Да. Для тых, хто адмовіўся раскаяцца на камеру, адразу пасля арышту ёсць яшчэ адзін шанец. Ключом да свабоды палітычных, якія ўжо адбываюць тэрміны, раскаяцца і папрасіць аб злітаванні таго, супраць каго выступалі. Алена, імя змененае, жонка палітвязня, які атрымаў такую прапанову непасрэдна ад Андрэя Шведа. Сказал, что приезжал генпрокурор и предлагал написать прошение на имя президента о помиловании. Вот там с раскаянием, вот. Но он отказался. Сказал, что мне еще жить в этом городе, и я хочу людям смотреть в лицо, не пряча взгляд. Адмаўляюцца падпісваць шматлікія палітвязні, якія сутыкнуліся з помстою рэжыму ці то на гэтай хвалі, ці то раней. Апазіцыйны палітык, колішні кандыдат на прэзідэнта Мікола Статкевіч пры Лукашэнку правёў у зняволенні сумарна 9 гадоў. У межах апошняй крымінальнай справы яму пагражае тэрмін 15 год. Жонка Марына Адамовіч кажа, што прапанова напісаць просьбу аб памілаванні гучала неаднаразова. У гэтай сітуацыі важным было, каб у шапцы гэтага звароту было прэзідэнту Рэспублікі Беларусь Александру Григорьевичу Лукашенко. Паколькі Мікалай не лічыць гэтага чалавека прэзідэнтам нашай краіны, то, безумоўна, для яго это абсалютна непрымальна. Непрымальна таксама прызнаваць вінаватасць за тое, чаго не здзяйсняў. Грамадскі актывіст і былы палітвязень Павел Вінаградаў лічыць, што прасіць аб памілаванні варта, калі няма палітычных амбіцыяў і ёсць жаданне выйсці і працягваць змаганне з рэжымам на волі. Марына Адамовіч мае пытанне. Вы правда верыце, што тое, што людзі, якія будуць вызвалены па прашэнню памілавання, здолеюць што-небудзь рабіць на волі? Па-першае, тыя людзі, я ўпэўнена, будуць выцісняцца з краіны. Па-другое, яны будуць пад пільным наглядам. Пасля ранейшых выбарчых кампаніяў палітычны рэжым вызваляў палітвязняў у абмен на зняцце эканамічных і візавых санкцыяў заходніх краінаў. Як будзе гэтым разам? Дзіўна зараз, конечно, тое, што такая праца сілавікамі праводзіцца, але пры гэтым не спыняецца канвеер, рэпрэсіўны канвеер, ён працягвае круціцца, і новых людзей арыштоўваюць, і тыя справы, которые пачаліся раней, працягваюцца. Да таго ж не афішуюць сваіх дзеянняў. Ведаем толькі, што супрацоўнікі праводзяць размовы ў калоніях, што спіс памілаваных складае адзін са следчых органаў. Называць гэтую працэдуру амністыяй, як робяць некаторыя журналісты, некарэктна, заўважыў былы палітвязень Зміцер Бандарэнка. Адміністрацыя калоніі ці турмы она вызначае, хто можа папасць пад амністыю, але фармальна пісаць нічога не трэба. Мне ў свой час прапаноўвалі напісаць прашэнне о памілаванні. Я адмаўляўся, калі быў ціск, але напісаў прашэнне зусім па іншай прычыне. Зміцер Бандарэнка лічыць, што пасля ўвядзення санкцыяў ЗША частку асуджаных з палітычных прычынаў вызваляць і без іхных просьбаў да кіраўніка рэжыму. Афіцыйнаю нагодай можа стацца ягонае улюбёнае свята Дзень Рэспублікі. Гэтак леташняя амністыя была прымеркаваная да 75-годдзя перамогі. Юлія Цяльпук, Белсад. Гарадзенцу, які выкінуў сметніцу дзяржаўны сцяг, прысудзілі 3 месяцы арышту. Шэраг гучных працэсаў, як над удзельнікамі мірных акцыяў, так і над тымі, хто выказваўся ў інтэрнэце, сёння працягнуўся ў беларускіх судах. Ірына Дарафійчук працягне. Абвесцілі перапынак да 21 чэрвеня. Так скончылася паседжанне ў судзе цэнтральнага раёну Гомля. Тут разглядалі крымінальную справу супраць лідара гурта «God's Tower» Уладзіслава Наважылава. Сэнс у тым, што на маём месцы ён можа быць хто заўгодна. Тут не мае ніякага значэння, ці я вакаліст «God's Tower», ці я там прадавец магазина «Еўрооптом». Не мае ніякага значэння, хто заўгодна. Просто так карта лягла. Вось взяли мяне і будуць мяне даўбіць.
Прокурор запатрабаваў для музыкі 3 гады хіміі. Уладзіслава Наважылава вінавацяць у абразе ў сацыяльных сетках прадстаўніка ўлады, старшыні гомельскага аблвыканкаму Геннадзя Салаўя. Пацярпелы на суд не з'явіўся, нібыта з прычыны службовай занятасці. Музыка ж патлумачыў, што меў на ўвазе зборны вобраз чыноўніка. Там, по-моему, было надзвычай глупы бораў. Так, за гэта даваць 3 гады даваць. Это ўсё ж таки занадта. Вось, і я гляджу на гэты працэс як на такую, скажем, частку кампаніі па, скажем, зачысткі тэрыторыі. Вось пасля гэтых хваляванняў у жніўні мінулого года ў сувязі з выбарамі. Працягваецца разгляд і іншых крымінальных справаў супраць нязгодных з тым, што адбываецца ў краіне пасля выбараў. У Гомельскім абласным судзе пракурор запатрабаваў 3 гады пазбаўлення волі для сына палітзняволенай Таццяны Канеўскай. 26-гадовага Дмітрыя Канеўскага абвінавацілі ў распальванні варожасці за негатыўныя каментары пра міліцыю ў тэлеграм-чаце. Паводле адвакаткі, мужчына віну прызнаў і раскаяўся. Працяг працэсу, які вядзе суддзя Руслан Царук, 17 чэрвеня. У Першамайскім судзе Менску працягваецца разгляд справы Івана Пахдзевіча. Для яго абвінаваўца патрабуе 2 гады калоніі. Вінавацяць палітычнага вязня ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак, публічным выкрыкванні лозунгаў і гучных воплесках. Ніводнага доказу, паводле адваката, дадзена не было, і ў поўнай меры Іван Пахдзевіч віны не прызнаў. Прысуд маюць абвесціць 23 чэрвеня. А на 24 чэрвеня прызначылі суд у справе Ціхановскага. 6 палітычных вязняў фігурантаў справы будуць судзіць у закрытым рэжыме ў гомельскім следчым ізалятары, не адвозячы ў будынак Гомельскага абласнога суда. Апроч таго, адвакатцы Сергея Ціхановскага стала вядома, што суд Савецкага раёну Гомля прыняў рашэнне ў грамадзянскай справе супраць падатковай. Ціхановскі мусіць заплаціць падатак з $900 000, нібыта знойдзеных пры Ператрусе. Пад пагрозаю крымінальнага пераследу могуць апынуцца і тыя, хто з'ехаў з Беларусі. Распачынаць справы супраць прызыўнікоў, якія з'ехалі за мяжу, запрапанавалі Міністэрства ўнутраных справаў і следчы камітэт. Ірына Дарафейчук, Белсат. А вось у Расіі вязняў будуць прыцягваць да працы на будовах. У планах выкарыстаць ажно да 180 000 працоўных рук, распавёў тамтэйшы віцэ-прэм'ер Марат Хаснулін. Закон аб змененні пакарання на больш мяккае ў выглядзе прымусовых працаў дзеюць ужо некалькі гадоў. З падрабязнасцямі мае калегі. Даніла Бяглец – прадпрымальнік, бацька 2 дзяцей. У 2019 годзе яму прысудзілі 2 гады калоніі за тое, што схапіў паліцыянта за руку на акцыі пратэсту. На зоне ён правёў год і 4 месяцы. У зняволенні ў асноўным шыў медычныя комбинезоны и маски. Добровольного там ничего нету. То есть вот скажут тебе пойти, ты скажешь нет. Значит, создадут такие, в общем, условия, что тебе либо придется, либо в общем, у тебя нет возможности отказаться. Прапанова замест працы мігрантаў выкарыстоўваць працу зняволеных у канцы траўня агучыў дырэктар расійскай федэральнай службы выканання пакаранняў. Ідэю падтрымалі. І ўжо ў пачатку чэрвеня вязняў пачалі прыцягваць да працы на будоўлях у Москве и Подмосковье. В целом это можно назвать и возрождением ГУЛАГа, и то, что наш Хеопс решил построить пирамиду. И по этому поводу решил позвать рабов и начать строить пирамиду без применения современной техники и технологий. Зняволеныя паводле праваабаронцы працуюць у калоніях нелегальна. Заробак там мінімальны, прыблізна $160. Вязняў афіцыйна афармляюць на чвэрць стаўкі з заробкам каля $40, але фактычна яны працуюць поўны дзень. З заробленага адымаюць плату за пражыванне і харчаванне. У выніку на рукі вязень атрымлівае прыблізна $3 за месяц. Спросите любого освободившегося человека, который работал, получал зарплату, где его зарплатные квиточки. Он же получал зарплату, где-то он расписывался, что у него осталось. Никогда и никто вам это не покажет. Хотя расписывались, потому что это самая страшная тайна нашего ФСИНа, нашей пенитенциарной системы, это вот эти самые зарплатные квиточки. Потому что в них правда. Сколько человек работал и сколько он получал. У свеце невядомыя такія выпадкі замены мігрантаў зняволенымі. У Расіі ж ужо неўзабаве, як піша камерсант, каля 600 зняволеных адправяцца на працу ва ўсходнюю Сібір на Байкала-Амурскую магістраль. Паводле звестак дзяржаўных сацыёлагаў, больш за 70% расейцаў падтрымліваюць ідэю ўладаў набіраць на будоўлі зняволеных замест мігрантаў. Аксана Гандзюк, Вольга Старасціна, Белсат.
Беларусь пазбавілі права правесці яшчэ адзін чэмпіянат свету. Міжнародная федэрацыя пауэрліфтынгу перанесла чэмпіянат свету па класічным пауэрліфтынгу з Беларусі ў Швецыю. Прычына – неспакойная сітуацыя ў нашай краіне. Турнір меў адбыцца сёлета ў Менску з 23 верасня да 3 кастрычніка. У сваім афіцыйным звароце прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі пауэрліфтынгу Гастон Параш зазначыў, што арганізацыя нясе адказнасць за здароўе і бяспеку спартоўцаў, трэнераў і афіцыйных асобаў. Таму гэта адзінае лагічнае рашэнне. Гэта не першая вялікая спартовая імпрэза, якой пазбавілі Беларусь праз неспакойную палітычную сітуацыю і няспынныя рэпрэсіі. Раней былі перанесеныя чэмпіянат свету па хакеі, чэмпіянат Еўропы па велатрэку і біятлон на этап Кубка свету. А з футбольнай зборнай адмовілася гуляць каманда Літвы, нават С'ера-Леоне, палічыўшы візіт у нашу краіну небяспечным. Мастацтва ў выгнанні. У будынку былой лукішскай турмы ў Вільні праходзіць выстава беларускіх мастакоў пра паслявыбарчыя падзеі ў нашай краіне. На ёй экспанаваная праца дызайнера Владзіміра Цэслера, карціны Святланы Петушковай, Андрэя Шапорава, а таксама фотапраект «Мяжа» аўтарства Веранікі Квяткоўскай і суаўтарства Сашы Варламова, прысвечаныя беларускім уцекачам. Параллели с сегодняшним днем, к сожалению, они существуют с сегодняшним днем в Беларуси, с белорусским народом. И поэтому я думаю, что это важно, и я здесь. Выставка белорусских релокантов, которые вынуждены были бежать, но не остановили свою работу, помогают, делают и воплощают свои идеи. На самом деле через искусство можно привлечь абсолютно аполитичных людей. Если есть такой творческий потенциал, значит, есть и другой потенциал. Так что больше оптимизма все-таки. Беларуская рэвалюцыя. Адмысловы паказ дакументальных фільмаў Белсату з такой назваю прэзентавалі на кінафестывалю «Жубровка». Яго штогод ладзяць у Польшчы на Беласточыне. Пра што стужкі аўтараў з Беларусі не толькі даведаемся з рэпартажу «Лета ў аб'ектыве» ўжо праз імгненне. У мяне гэта былі ўсе навіны на сёння. Больш актуальнай інфармацыі чытайце ў нашым тэлеграме. Заставайцеся з Белсатам.